Дорогу грукам воз спатоліў. Так, стужкою ляцеў трывожна. Аплецены спавіты жмут, конская грыва і хамут. Жывіцай патыхаюць хвоі, крыж прыдарожны. Едь. Дом близко. Дом близко ўжо. Берагавіна у пені хваль. Маленькой цацачкой паром, а голубы крыжы льснять на белых вежах за грудков. Слободскаўскі костёл видать. Едь. Дом близко. Дом близко ўжо. Дорогой в озеро нібы шкляное солнце. День белорусский. В застенках дым виется, вода при стромых берегах теплее. День белорусский у рыбе, и у грибах, и у тесте. Несется над полями песня, то опадая на шнуры, то узлятая. Луная рэха, гушкалка скрипит старая. Едь! Война близко! Война близко ўжо! Пасля войны змянілася рэзка ўсё. Да нас прыехалі не рускія, не нашы, а польскія настаўнікі. Стары настаўнік, да якога трэба было звяртацца «Здравствуйте, ваше роде», з'ехаў. Да новага настаўніка, пана Юзефа, трэба было звяртацца па-польску. Здравствуйте, паночку. Добрый день, научителю. День добрый, пан Юзеф. Сорам які. Тады я ўпершыню пачуў ягоны голас, а нашы вочы сустрэліся. Які ж ён малады, прыгожы. Няўжо настаўнікі бываюць такія? Мы адразу полюбілі яго, а ён нас. Шмат вандравалі з ім па ваколіцах. Я любіў хадзіць з ім на рог між азёрамі. На самом чубку рога злева і наперадзе возера Недрово. Справа возера Потех. І ляціш. Унізе верхавіны сосен, сінь неба і сінь вады. На змярканне выплываў месяц. Поўдня была такой вялікай і вісела так нізка, што здавалася, можна дакрануцца рукой. Мы сядзім і глядзім на яе. Гаворым пра ўсё і пра нішто. Пра падарожжа на месяц. Спяваем. Ён польскія песні, а мы свае. Яшчэ мы хадзілі на вёску паглядзець на паравозы. Была вясна. На падмоклых берагах азёр буяла лотаць. Пасля доўгай шэрай зімы у ейных жоўтых радасных вочках столькі жыцця, столькі сонца. Настаўнік вярнуўся пасля вялікай дня, і з гэтай нагоды узнікла ў мяне неадольнае жаданне назбіраць лотаці і занесці яму букет. У мяне нарадзіўся план. Цішком падысці да хаты, пакласці краскі на ганку, пастукаць у дзверы і хуценька ўцячы. Адразу за хатай пачынаўся ўзлесак. Захоплены ўласнымі думкамі, я не заўважыў, як са спіны да мяне падышоў ён. Я хотел провалиться сквозь землю, сквозь воду, сквозь песок.
Як же я недоречно виглядаю. Дорослий уже хлопець, який самостійно ходить на риби і навіть на кермаш у Браслав, а тут з красочками. Что подумает про меня? Думки лихоманково скакали, сердце билось и гулкотало в грудях. Романтика, уразливая, деликатная душа. Можно я возьму букет? Люблю гэты вясёлыя качэньцы. Ад іх у маім змрочным пакоі будзе цяплей і святлей. Мне раптам стало зусім лёгка. Сорам и страх отступили. Оказывается, хлопцы и нават дарослыя панічы могуць любіць кветкі. Гэта не дзіўна і не сорамна. Это нормально. І не трэба шукаць апраўданняў. Толькі каго ён назваў романтыкам? Мяне ці сябе? Настаўнік знік з майго жыцця гэтак жа раптоўна, як і з'явіўся. Не паспеў нават скончыцца навучальны год. Я не ведаю дакладна, што адбылося. Мой чароўны свет разваліўся ў адной мыі. Вот и полетела птушечка перолетная. Вот и полетела птушечка перолетная. Вот и полетела птушечка перолетная. Но вот рыбы боялся, деликатный он занадто. Но вот рыбы боял, уже сам попросился. Приезжай до семьи, что ему на наших болотах ходить? Вот и полетела птушечка перелетная, а? Кто ему на наших болотах робить? Деликатный он занадто. Но вот рыбы боялся. Что ему? Что ему в наших болотах сидеть? А вот что он подманул нас. Лишь бы он нас не любил. Лишь бы он нас ненавидел. И он здрадил нам, утек. С кем мне теперь говорить? До кого пойти? Ненавиджу. Ненавиджу. И школу ненавиджу, и вёску ненавиджу. Я утеку отсюда. Дитя моє, успокойся. Пан Бог, кого любить, того пробує. У житті не все йде по нашій мислі. Часом треба прийняти те, що дає нам льос. Мусиш довчитися. Ти розумний, толковий хлопець. Будь вдячний, що вас учать, що панство польське дба про едукацію своїх обивателів. Трохи покори. Помолися, почитай ружанець. Это мой край, а не польское панство. І не треба з мяне поляка робити. Як ужо пан Юзеф не зробивши, то уже ніхто не зробить. Казав, що любить, і кинув, подман, ніколи не дарує. І в школу не вернуся, ніхто мене не змусить, утяку, їй Богу, утяку. Хай самі тут будують своє панство польське, здрадники. А я будуватиму свою Білорусь. Води я не боюсь. Плаваю добре, як бицем народився у воді. Треба утриматися, істи помалу вздовж берега, а на сярэдзіну не выплывать. Галоўнае — довериться воде, лапать поветра, роўна, вдых, выдох, раз, два. Отпочнуть
Не здавацца, моцна не плёскаць, ціха ісці супраць плыні, як рыбіна. Удых, выдых, удых, выдых. Лето правёў у Полацку, жыў у шалашы, абжыўся, пачаў хадзіць па горадзе. Аднойчы убачыў аб'яву: сёння ўвечары запрашаем у клуб на сустрэчу з пралетарскім паэтам Алесем Дударом з Менску. Нарэшце я ўбачыў сапраўднага беларускага паэта. Вершы ён чытаў, як пан Юзаў, толькі па-нашаму і пра нас. Пасеклі край наш папалам, каб панскай вытаргаваць ласкі. Вось гэта вам, а гэта нам. Няма сумлення ў душах рабскіх. Са сцэны ляцеў прыгожы, звонкі голас. Мы не шкадуем мазалёў, мы за чужых праклёны роем, але без торгу і без слоў мы аддаем сваіх герояў. Кожнае слово трапляла мне проста ў сэрца. А дзень чырвоны зацвіце, і мы гукнем яму «Дабры дзень!» і са шчытом ці на шчыце у краіну нашу зноў мы прыйдзем. А ты, таварышу, можа, сам вершы пішаш? Можа, хочаш да нас у суполку, у маладняк? Мы пайшлі да ракі, разгаварыліся. Як жа я сумаваў па такіх размовах. Нарэшце я мог выказаць камусьці ўсё, што думаў. Дамовіліся з Дударом, што разам едзем у Менск. Вялікая заля, поўная людзей. Тут усе былі пісьменнікамі, і выступоўцы, і слухачы. Маладыя, прыгожыя, натхнёныя. Паэты чытаюць свае вершы, у кожным радку звіняць сталёвыя машыны, растуць новыя будынкі. Паўстае новая Беларусь. Агаломшаны я прасядзеў там увесь дзень. Вечарам пілі віно ў кагосьці, зноў гаварылі пра рознае, чыталі вершы. Мяне захапіў вір іншага новага жыцця. Удзень вучоба ў тэхнікуме, увечары размовы і сустрэчы ў рэдакцыі, з'езды, выступы, сяброўскія вечарыны, спрэчкі. З'явілася Алеся. Алеся страшна мне падабаецца. Шчырая, вясёлая, баявая. І вершы ў яе такія. Давай дарогу бабе вольнай, цяпер і мне тут месца ё, даволі мучылась бяздольнай, было пакутнае жыццё. Рэвалюцыянерка, якая гаворыць вершамі. Я, дочка новай Беларусі, тут сэрца вольнае стучыць, і шчырай удзячнасцю за волю яно трапечацца, гарыць. Здаецца, словы яе самі укладваюцца ў роўныя радочкі, без ніякага высілку. Так нам хорошо і неяк светла жылося. Сустракаліся з сябрамі, чыталі свае тэксты, спрачаліся, горача абмяркоўвалі ўсе падзеі жыцця. Я не заўважыў, як і калі яна пачала мяняцца. У паветры павісла напружанне, пачаліся арышты. Першага ўзялі Дудара. Дзе мы павярнулі не туды? Чаму нашае рэвалюцыйнае змаганне павярнулася супраць нас? Мы ж усе былі за новую савецкую Беларусь. Алеся, здаецца, нічога не заўважала. Алеся, дарагая, зразумей, яны нас усіх перадушаць. Яны не спыняцца ніколі. Ну, раскрый ты вочы. На ўсіх вакол пішуць данос і на цябе напішуць. Вывязуць у лес і закапаюць. Ты чуеш, што я табе кажу? Не час цяпер бунтаваць, дачакаемся лепшых часоў. Алесю расстралялі ў 37-м. Усіх наших расстралялі. А я ацалеў. Заходняя Беларусь нарэшце дачакалася вызвалення.
Каму вызвалення, курва, а каму ў Сібір. Гэтая цыркацца не будуць, няма ў іх літасці. Чырвоная армія дапамагла беларускаму народу заходняй Беларусі освободиться от иго польских помещиков и капиталистов. Уз'ядналіся дзве часткі раз'яднанага беларускага народу. Усюды чутны словы удзячнасці савецкаму ўраду, чырвонай арміі і таварышу Сталіну. Сардэчна запрашаем узяць удзел у цырымоніі адкрыцця літаратурнага музея Юзафа Чаховіча. З павагай і сяброўскім прывітаннем старшыня арганізацыйнага камітэту. Моего пана Юзефа? Музей? Дайте мне, калі ласка, гэтыя жоўтыя кветкі. Колькі з мяне? А пані не падкажа, дзе знаходзіцца магіла паэта Юзефа Чаховіча? Мясцовыя не пытаюцца. Магілы, як быццам і няма сапраўднай. Праўду ніхто толкам не знае. Невядома, дзе ягонае цела закапалі, ці ягонае гэта было цела. Тады ж страшэнная неразбярыха нарабілася ў 39-м. Самалёты наляцелі знянацку. То людзі, хто ўцякаць хіўся, хто хавацца, дым. Дамы гараць, крыкі, грукат. Но праз 3 дні ачомаліся і пачалі завалы разбіраць, выцягваць забітых. Хто кажа, што Чаховіча пазналі па нейкай кніжачцы, што побач з ім ляжала. А ці сапраўды яна, калі яго ляжала, ці адкінула яе выбухам. Такая смерць недарэчная. Пайшоў да фрызерні пані Астроўскай, акурат туда бомба і трапіла. От табе і пастрыгся. А малады быў прыгожы. А пану сюды, у браму. Трэба зайсці там за царквой. Будзе дзялянка з крыжамі, дзе пахавалі тых, хто тады загінуў у 39-м. Можа, там і Чаховіч ляжыць. Калі ўвогуле ляжыць. Вось мы і сустрэліся. Так мала рэчаў захавалася. Твае хустачкі, пудэлка ад цукерак, друкарская машынка, званочак. Пра што я звіняў табе, Юзеф? Пра вясну ў слабодцы, дзе заліваліся ў высокім небе птушкі, дзе плылі над азёрамі званы нашага касцёла. Касцёл наш, дарэчы, стаіць і цяпер, як ён ацалеў. Цуд і вершы, запісаныя тваёй рукой. Дрогаю вуз туркотым напоїв, птах, то облетів ясну преңгу, оплюту, опляту. На конський łeb i chomotu, wionęło żywicą schojen, gdzie Boża męka. Jedź, dom blisko już.